Жлобін, Жодзіна, Целяханы. Толькі за апошнія дні ў гэтых мясцовасцях зачыніліся знакавыя для эпохі Лукашенка прадпрыемствы. Зніклы апазіцыянер Анатоль Котаў меў шырокія сувязі з КДБ, а Олег Шэпель больш за 20 гадоў кіраваў паралімпійскім камітэтам, але яго арыштавалі. Цягам на бліжэйшыя гадзіны самыя важныя і цікавыя падзеі пятніцы. Я, Алесь Залеўскі. Вітаю спадарства і калі вам бяспечна, прашу паставіць лайк гэтаму відэа, каб болей людзей пабачыла навіны па-беларуску і без цэнзуры. Пачынаем ад новых падрабязнасцяў датычна біяграфіі зніклага чальца Беларускага фонду спартовай салідарнасці Анатоля Котава. Паводле выдання нашай Нівы, Котаў вырас у сям'і супрацоўнікаў КДБ, ягоныя бацькі і брат, афіцэры камітэту дзяржаўнай бяспекі. Да таго ж, ён быў блізкім знаёмым былога камандзіра адной з частак ГРУ Уладзіміра Папова. Папоў кадравы выведнік, а таксама супрацоўнік службы бяспекі Лукашэнкі. Падчас працы ў дырэкцыі еўрапейскіх гульняў Котаў і Папоў сядзелі ў адным кабінеце. Увосень 2019-го разам заснавалі таварыства з абмежаванай адказнасцю спадчыны 2019, якое ладзіла культурна-відовішныя імпрэзы. След былога дыпламата і супрацоўніка адміністрацыі прэзідэнта Анатоля Котава знік у Турэччыне. У Стамбул ён прыляцеў з Варшавы ў мінулы чацвер 21 жніўня. Паводле інфармацыйнага агенцтва ІХА, Турэччыну беларус пакінуў той жа дзень праз марскі памежны пераход Трабзон у Чорным моры. Як пазней стала вядома Deutsche Welle з крыніцаў у турэцкай паліцыі, Котаў з нейкімі спадарожнікамі адплыў на прыватнай яхце ў Сочы. У адказ на беларуска-расійскія вучэнні «Захад-2025» Польшча і краіны Балтыі правядуць свае манеўры. Паводле начальніка генеральнага штабу Літвы Раймондуса Вайшнаўраса, у трэніраваннях на сушы, моры і паветры задзеяць больш за 40 000 вайскоўцаў. Вайсковы аглядальнік з Літвы Эгідзіус Папячкіс у размове з Белсатам ацаніў шансы імавернага нападу на краіны Еўразвязу з тэрыторыі Беларусі. Прямой угрозы такой для Литвы и других стран НАТО нету. Есть такая косвенная угроза, там по ходу учений будет видно, как это будет происходить. Есть такая вот теоретическая угроза для Украины, что возможность накапливания ударной группировки России в Беларуси для нанесения удара, например, по Черниговской области. Пытанняў пра тое, ці ўяўляюць беларуска-расійскія вучэнні сапраўдную пагрозу суседзям, робіцца ўсё больш. У галоўным жа ўпраўленні выведкі Міністэрства абароны Украіны Белсату адказалі, што рызыкі сапраўды ёсць, але вучэнні носяць хутчэй паказальны характар. Гэта звязана з адсутнасцю дастатковай колькасці асабовага складу і вайсковай тэхнікі, а таксама з немагчымасцю адарваць войскі, ужо задзеяны ў вайне супраць Украіны. Да іншых тэмаў, Дзяржаўны дэпартамент ЗША ухваліў продаж у краіне больш за 3000 авіяцыйных ракетаў і рам. Гэтыя ракеты могуць запускацца са знішчальнікаў і біць па цэлях адлегласці да 450 кіламетраў. Фінансавую нагрузку раздзеляць паміж сабою Данія, Нідерланды, Нарвегія, а таксама структуры замежнага вайсковага фінансавання ад ЗША. Што праўда, выкарыстанне гэтай зброі патрабуе ўзгаднення з Пентагонам. Больш навінаў у нашым аглядзе замежжа. У польскім радаме падчас рэпетыцыі авіяшоу разбіўся знішчальнік F-16. Загінуў дасведчаны пілот Мацей Краковян. Сярод гледачоў рэпетыцыі ніхто не пацярпеў. Выдатны авіятар, выдатны жаўнер войска польскага, шматразовы ўдзельнік розных паказаў, бездакорны, выдатны вайсковец, адданы службе, адданы войску польскаму, адданы калегам. Ад свайго імя ад імя войска польскага усім нам, але найперш родным і знаёмым выказваю найвялікшае спачуванне, слова ўшанавання для блізкіх, аб'яднаных у болю і малітве. Папярэдняя трагедыя магла здарыцца праз завальванне на малой вышыні і страту пад'ёмнай сілы падчас выканання элементу найвышэйшага пілатажу фігуры бочка. Праз трагедыю авіяшоу, якое павінна было распачацца ўжо заўтра, адмянілі. Сустрэча Владзіміра Пуціна і Владзіміра Зеленскага не адбудзецца, заявіў Фрыдрых Мерц. Дэталяў канцлер Нямецчыны не паведамляў, але заява прагучала пасля ўчорашняга масаванага абстрэлу расейцамі Кіева, у якім загінулі 23 асобы. Адрэагавалі на ўдары па Кіеве і ў Белым доме. Маўляў, Трамп не ўзрадаваўся гэтай навіне, але і не здзівіўся.
Расія пачала атаку на Кіеў. І сапраўды, гэтак жа Украіна нядаўна нанесла удар па расійскіх нафтаперапрацоўчых заводах. Падчас напада ў жніўні яны фактычна вывелі з ладу 20% магутнасцяў расійскіх нафтаперапрацоўчых заводаў. Магчыма, абодва бакі гэтай вайны не гатовыя пакласці ёй канец. Прэзідэнт Трамп хоча, каб гэта скончылася, але яны мусяць захацець. Я думаю, прэзідэнт зробіць некалькі дадатковых заяваў з гэтай нагоды пазней. Раней Трамп папярэджваў Расію пра сур'ёзныя эканамічныя санкцыі, калі мірнай угоды не будзе. Між тым, ЗСУ паведамілі пра атаку на чарговы расійскі нафтавы аб'ект. Недалёка мяжы з Беларусю на Браншчыне выбухнуў пажар на станцыі, што перапампоўвае дызель праз магістральныя трубаправоды. На відэа ад украінскага генштабу відаць разбуральны удар па будынку. Украінскія ўдары па расійскіх НПЗ прывялі да паліўнага крызісу ў шэрагу рэгіёнаў Расіі і акупаваным Крыме. На паліўных станцыях вялізныя чэргі з аўтаў, у некаторых рэгіёнах уводзяць талонную сістэму. З пачатку жніўня цэны на паліва падняліся амаль на 10%. Сёлета ў краінах еўразвязу выгарала рэкордная колькасць лясоў – 1 мільён гектараў. Асабліва моцна пацярпелі Партугалія і Іспанія. Агонь знішчыў прыкладна 1% усёй тэрыторыі лясоў Пірэнейскага паўвострава. Пажары там працягваюцца. Навукоўцы наўпрост звязваюць такую сітуацыю ў міжземнамор'і са змяненнем клімату. Яны прагназуюць, што праз глобальнае пацяпленне Еўропе, верагодна, будуць пагражаць яшчэ больш частыя і моцныя пажары. Владислав Корсак, Белсат. Міністэрства абароны Беларусі прызнала, што за апошнія гады разгарнула вытворчасць боепрыпасаў, падрыхтавала спецыялістаў і перафарматавала шэраг цывільных прадпрыемстваў. Некаторыя заводы гэтак выжылі і пачалі зарабляць на крывавым бізнесе Крамля. Іншыя цывільныя прадпрыемствы банкрутуюць, у сярэднім па 2 на дзень. Больш пра айчынную прамысловасць Юлія Тельпук. 40 ракетаў запускае рэактыўная устаноўка залпавага агню «Град». Цяпер афіцыйна ведаем, што гэта могуць быць беларускія ракеты, накіраваныя расійскім войскам па ўкраіне. Мы асвоілі вытворчасць боепрыпасаў да артылерыйскіх сістэмаў, да рэактыўных сістэмаў залпавага агню, перафарматаваўшы некаторыя грамадзянскія прадпрыемствы. І сапраўды выйшлі на сучасныя тэхналогіі вытворчасці боепрыпасаў для сваіх узброеных сілаў. У тым ліку гэта экспартны тавар, якім, на жаль, карыстаецца попытам. Словы кіраўніка Саўбезу прагучалі падчас візіту на аршанскі завод «Легмаш». Пра вайсковую вытворчасць, на якім дзяржава маўчала, але распавядаў Белпол яшчэ 8 месяцаў таму. Помогали наладить производство боеприпасов в части отладки технологического процесса и представители НПО «Сплав». БМЗ, завод дакладнай электрамеханікі, інтэграл, тэрмапласт, завод Вавілава і гэтак далей. Александр Вальфович прызнаў, што наладжаная таксама прамысловасць сродкаў радыё- і электроннай барацьбы, оптыкі, рыштунку асабістага складу для самаабароны і на экспорт. Эти предприятия, которые производят это оружие, не направлены целиком и полностью на войну в Украине. И это возможность для перевооружения армии русских и для, скажем так, подготовки к будущему конфликту, который, в принципе, об этом говорят и разведка Эстонии, Германии, и представители НАТО говорят, что такое возможно. И Беларусь, увы, будет полноправным участником этой войны, потому что она уже прямо сейчас занимается перевооружением России. Некаторыя мадэрнізаваныя пад расійскую дактрыну беларускія вытворчасці яшчэ не выйшлі на свае магутнасці. Тым часам згортваюць прамысловасць дзясяткі іншых беларускіх прадпрыемстваў. Выданне «Флагшток» апублікавала скаргі работнікаў жлобінскага таварыства «Белфа», якое больш чым 40 гадоў робіць штучнае і ваўнянае футра. Прадпрыемства ліквідуюць як нерэнтабельнае. Што будзе на месцы фабрыкі, ніхто не ведае. Людзей адправілі на 2/3 заробку, гэта ў жніўні, а потым за свой кошт. Людзям прапанавалі шукаць працу. Раней у медыі трапіла відэа, дзе працаўнікі пытаюцца ліквідатара, чаму Белфа з дзяржаўным кантрольным пакетам акцыяў ліквідуюць за кошт вытворчасці. Месяц таму эканамічны суд Менскай вобласці ліквідаваў жодзінскую мэблевую фабрыку, якая займалася вытворчасцю мяккай мэблі і вырабаў з натуральнага каменю. Збанкрутаваў вядомы яшчэ за саветамі вытворца лыжаў Целяханы. Не дапамагло нават уключэнне заводу ў склад управлення справамі Лукашэнкі. То, что предприятие банкротится, это такое
естественное следствие всей политики режима Лукашенко, которая не давала развиваться этим предприятиям на конкурентном рынке. То есть это всегда было административное управление сверху, и оно было неэффективным. Принимались решения о модернизации тех производств, которые не нужны в принципе, да, как, например, огромное количество цементных предприятий. У першым паўгоддзі сёлета дэпартамент санацыі і банкрутства Мінэканомікі ініцыяваў 464 справы аб банкрутстве. 82% гэтых арганізацыяў ужо спынілі сваю дзейнасць або знаходзіліся ў працэсе ліквідацыі. У судах на той момант разглядалі справы 36 прадпрыемстваў з дзяржаўнай доляй у статутным фондзе. Юлія Цяльпук, Белсат. Кіраўнік КДБ Іван Церцель сустракаўся з прадстаўнікамі выведкі ЗША і Вялікай Брытаніі. Пра гэта са спасылкаю на свае крыніцы паведаміла французскае выданне Intelligence Online. Журналісты прысвяцілі кадэбісту асобны артыкул, у якім робяць выснову. Чекіст адыгрывае ключавую ролю ў перамовах паміж Масквою, Кіевам і заходнімі краінамі. Паводле Intelligence Online у сярэдзіне ліпеня Церцель сустракаўся з прадстаўнікамі брытанскай сакрэтнай выведнай службы Мі-6, а ўсяго за некалькі тыдняў да пачатку перамоваў паміж Дональдам Трампам і Владзімірам Пуцінам старшыня КДБ прымаў высокапастаўленую амерыканскую дэлегацыю. Імаверна, гаворка пра сустрэчы сёлета ў чэрвені Александра Лукашэнкі з прадстаўніком прэзідэнта ЗША Кітам Келлагам. Тады Церцель заявіў, што камітэт дзяржбяспекі адыграў ключавую ролю ў арганізацыі беларуска-амерыканскіх кантактаў. Сустрэчу ж у Лукашэнкі ён назваў, цытата, адною з вельмі шматлікіх захадаў. У Беларусі затрымалі старшыню нацыянальнага паралімпійскага камітэту Олега Шэпеля. Таксама не на волі дырэктар віцебскага прадпрыемства «Элект» Александр Пілатаў. Паводле выдання «Зеркала» затрыманні могуць быць звязаныя з фінансавымі і эканамічнымі прычынамі. У дачыненні Олега Шэпеля, які з 2002 года таксама узначальвае таварыства інваліду зроку, даўно існавалі абвінавачанні ў карупцыйных схемах, аднак раней іх нібыта вырашалі цішком. Што да Пілатава, то ў 2024 годзе ён атрымаў званне чалавека года Віцебшчыны у намінацыі «Сацыяльная сфера». На ягоным прадпрыемстве працуюць больш за 500 чалавек, палова з якіх асобы з праблемамі зроку. Афіцыйна абодва кіраўнікі нібыта ў адпачынку, але дакладных звестак пра іхнае вяртанне няма. Нумары тэлефонаў недаступныя, а апошнія сляды актыўнасці ў сацыяльных сетках датуюцца канцом ліпеня. Не толькі пачатак восені і вучэбнага года. З 1 верасня беларусаў чакае шэраг зменаў. Да прыкладу, можна будзе танаваць заднія шыбы ў аўтамабілях, а штрафы за праезд без квітка аплочваць выключна праз АРІП. Акрамя таго, адкрываецца паляванне на баброў і выдраў у любы час содняў з засады, з маламерных суднаў і нават з дапамогаю капкана. Іншыя змены сабраў Антон Бяздольны. З 1 верасня ў сярэднім на 5% вырастуць пенсіі, прычым павышэнне закране адразу ўсе катэгорыі: працоўныя, паводле веку, для асобаў з інваліднасцю і пенсій для тых, хто страціў кармільца. Сёлета ў лютым выплаты ўжо павышалі на 10%, а з 1 жніўня індэксавалі сацыяльныя пенсіі і выплаты для інвалідаў. Паводле разлікаў сярэдні памер пенсіі па ўзросце складзе 980 рублёў. З улікам усіх павышэнняў з мінулага верасня яна падрасла на 167 рублёў. Пры гэтым Міністэрства працы і сацыяльнай абароны папярэджвае, што павышэнні будуць індывідуальныя, бо залежаць ад стажу, устаноўленых даплатаў ды іншых акалічнасцяў. На рост доходаў могуць разлічваць таксама працаўнікі бюджэтнай сферы. Гэта звязана з павышэннем з 1 верасня базавай стаўкі. Яна вырасце на 1% або на 3 рублі. Цяпер больш за 800 тысячаў працаўнікоў дзяржаўных арганізацыяў могуць разлічваць на павышэнне не толькі тарыфнай стаўкі, але і прэміяў надбавак даплатаў. Яны таксама залежаць ад гэтага паказніку. Чакаюць змены і ўдзельнікаў дарожнага руху. Найбольш значныя закрануць уладальнікаў самакатаў, скутараў і электраровараў. Гэтыя віды транспарту аб'яднаюць у катэгорыю сродкі персанальнай мабільнасці. Міліцыя вызначыла, што яно будзе ўключаць. Скорректировано определение понятия самого средства персональной мобильности. Это транспортное средство, имеющее одно или несколько колес и максимально конструктивную скорость движения не более 25 км в час. Предназначили для движения одного человека посредством использования электродвигателя. Лица, передвигающиеся на средствах персональной мобильности, приравниваются к велосипедистам.
Калі ж самакат ці ровар мае рухавік і здольны разганяцца больш як на 25 км за гадзіну, яго давядзецца рэгістраваць у ДАІ. Апроч таго, у сярэднім на 3% вырастуць цэны на праезд па платных дарогах. Латвія з наступнага месяца змяняе правілы ўезду для грамадзянаў Беларусі. Цяпер нашым суайчыннікам, у якіх няма латвійскай візы, неабходна запоўніць адмысловую анкету не пазней, як за 48 гадзінаў да паездкі. У ёй трэба ўказаць мэты, тэрміны і месца перабывання, а таксама сувязі з дзяржаўнымі структурамі ў Беларусі. За скажэнне ці недасканаласці прадугледжаны штраф. Даныя плануюць выкарыстоўваць органы дзяржаўнай бяспекі для ацэнкі рызык. Антон Бяздольны, Белсат. Ужо хутка, 1 верасня ва ўсіх школах Беларусі пройдзе традыцыйны першы урок. Гэтым разам на тэму «Эстафета пакаленняў, захоўваючы мінулае, ствараем будучыню». Мэты ўроку сфармуляваныя прыгожа, каб, цытата, «фармаваць павагу да дасягненняў народу, пачуццё гонару за краіну». Пра што ж будуць распавядаць настаўнікі школьнікам у першы дзень новага навучальнага года, высвятляла Ірына Дарафійчук. Мы, камсамольцы і піянеры 1967 года, працягваем табе руку сяброўства праз адлегласць у 50 гадоў. Гэтыя словы беларускія школьнікі пачуюць на першым уроку ў навучальным годзе і напішуць лісты піянерам 2075-га. Метадычку распрацавала Міністэрства адукацыі. Октябряты и пионеры 60-х, 70-х годов. Это менавіта молодость Лукашенко. Вось, ему будзе прыемна, што вось тая атмасфера, якая была ў яго школе, вось яна зараз захоўваецца. Вось гэта адзіны сэнс таго, што рыхтуецца. Паводле метадычкі, урок мае адбыцца ва ўрачыстым антуражы савецкіх часоў. Настаўнікі ж пры апісанні ўсіх дасягненняў Беларусі маюць падкрэсліваць ролю Лукашэнкі. После 2020 года, особенно последние годы, обязательно много говорится о том, что в Беларуси сделано хорошо, что стало лучше, какие события, да, какой-то даже и культ личности есть, благодаря кому это все происходит, и почему мы так в Беларуси замечательно живем. Вярнуць беларускіх дзяцей у савецкую мінуўшчыну рэжым спрабуе метадычна. Пасля 2020 года ўлады пачалі актыўна ствараць у школах гэтак званыя патрыятычныя класы і клубы. Рэанімавалі савецкую вайсковую гульню «Зарніца». Любіць сваю родину! Любіць сваю родину! У Беларусі налічваецца больш за 630 тысяч піянераў і акцябратаў, што складае амаль 90% ад усіх школьнікаў адпаведнага ўзросту. Есть искренне верящие дети, им это очень нравится, они ходят в инознаменье, им это интересно, для них это какая-то своего рода такая игра. То, что это проходит через насилие, то, что активно насаждается, обязательно, чтобы туда вступал, приходил, деньги платил за эти галстуки, за все остальное, вот это, конечно, вызывает отторжение у детей. Прапагандуючы культ асобы Лукашэнкі, давяртаючыся да мінулых ідэалаў, выхаваць новае пакаленне гомасаветыку з рэжыму не ўдасца, перакананыя нашыя суразмоўцы. Но на сегодняшний день, когда есть интернет, и если у тебя, например, здоровая семья, которая тебе тоже не навязывает какие-то странные тезисы, то в целом у детей есть шанс не быть подверженными настолько сильно этой пропаганде. Пра што ж варта гаварыць з вучнямі на першым уроку навучальнага года? Первый урок должен быть про ответственность, учить детей ответственности, говорить о ценности жизни, если мы уже говорим про что-то связанное с войной, о правах, о культуре, о языке. Паводле старшыні палаты прадстаўнікоў Ігора Сергіенкі, на навучанне аднаго школьніка дзяржава штогод выдае больш за 3,5 тысячы рублёў. Колькі з іх прыпадае на стварэнне ідэалагічных метадычак, пытанне бадай рытарычнае, улічваючы, што Сергіенка асобна адзначыў ролю школу не толькі ў навучанні, але і, цытата, у выхаванні асобы. Ірына Дарафійчук, Белсат. І ў працяг тэмы «Хочаш трапіць у школу? Запішыся ў журнал». Гэта новае правіла Міністэрства адукацыі для бацькоў і апекуноў вучняў. Чыноўнікі заўпэўнівалі, што новаўвядзенне не прывядзе да нязручнасцяў. А што ж насамрэч? У адказ у наступным відэа з сацыяльных сетак без каментара. Так, тут собрание в школе организовали. Посмотрите, какая ученица.
У «Об'ективі» на сёння ўсё. Больш навінаў у нашым тэлеграм-канале, на які вы можаце перайсці праз QR-код на вашых экранах. Ну і інфармацыйны вечар працягваецца. Спадарства чакаюць Белсат онлайн і студыя Белсат, якія мы правядзём разам з Віталём Бабіным. Добрый вечер, вітаю. Сёння абмяркуем таемныя перамовы галоўнага чэкіста Беларусі са спецслужбамі Вялікай Брытаніі і ЗША. Таксама таямнічае знікненне з Турцыі. Палітыка Анатоля Котова. Пакуль агляд нашых тэкстаў у праграме Белсат онлайн. Пакістанскія рэкрутынгавыя агенцтвы пачалі актыўна шукаць працаўнікоў у Беларусь. Журналістка сайту Белсат.eu Ганна Калтыгіна пазнаёмілася з пасадамі і заробкамі, якія абяцаюць пакістанцам у нашай краіне. На сайце федэральнага рэгулятара Пакістану Бюро ў справе эміграцыі і замежнай занятасці размешчана больш за 240 вакансіяў у Беларуси. Пакістанцам абяцаюць жытло, харчаванне, медычнае абслугоўванне, страхоўку і транспарт за кошт працадаўцы, але авіябілет у Беларусь за свой кошт. За працу мулярам, памочнікам муляра, машыністам пагрузчыка, экскаватара ці бульдозера пакістанцам прапаноўваюць ад 1700 до 2300 беларускіх рублёў. Для некваліфікаваных рабочых з Пакістану ёсць вакансіі заробкам ад 1500 до 1800 рублёў. Большыя заробкі каля 3500 рублёў прапаноўваюць нібыта за збор крамных васкоў і наклейванне этыкетак. Пры гэтым сярэдні заробак у Пакістане 290 беларускіх рублёў у пераліку. Больш падрабязна пра рэкрутацыю пакістанцаў у Беларусь чытайце на нашым сайце ў артыкуле «Ад беларускіх Альпаў да брамы ў Еўропу. Хто і як прадае Беларусь пакістанцам». Пра складанасці беларусаў пры ўладкаванні ва ўкраіне, нават калі ты ваюеш на яе баку, у інтэрв'ю нашаму сайту Белсат.eu распавёў Сергей Пальчэўскі. Хлопец ваяваў на перадавой, але цяпер перабывае ў Польшчы з надзеяй зноўку вярнуцца ва ўкраіну. У 2017-м, будучы актывістам Маладога фронту, Сергей Пальчэўскі прыкаваў сябе кайданкамі да бампера МАЗу. Гэтак ён выказаў пратэст супраць будаўніцтва забаўляльнага цэнтру ў Курапатах. На радзіме на Пальчэўскага завялі крымінальную справу за нібыта навучанне і рыхтаванне да ўдзелу ў масавых беспарадках. 2020 год Сергей сустрэў у Польшчы. У дзень выбараў быў каля беларускай амбасады, апытваў людзей на выхадзе, якія ішлі галасаваць. Там галасаванне было да абеду, потым пару гадзінаў абед і зноў галасаванне ўвечары. Вось увечары прайшлі крыху больш за 30 чалавек, і толькі адзін быў за Лукашэнку. Гэта была сям'я глуханямых. Дык вось муж быў за Лукашэнку, а ягоная жонка за Ціханаўскую. Усе аддавалі галасы за Ціханаўскую. Назад ва ўкраіну Сергея цягне праз псіхалагічную блізкасць. Маўляў, ёсць бюрократычныя праблемы, але ўсё роўна лепш жыць ва ўкраіне. З якімі менавіта праблемамі сутыкаюцца там беларусы, чытайце на нашым сайце Белсат.eu. Ужо афіцыйна вырашана, дзеці і настаўнікі не будуць карыстацца мабільнымі тэлефонамі ў школах. Свае думкі на гэты конт на нашым сайце Белсат.eu выказала калумністка Наста Закарэвіч. Аўтарка звяртае ўвагу, што смартфоны і праўда адцягваюць увагу. Ды і Беларусь не першая краіна, якая пастанавіла забараніць іх у школах. Гэтак 90% брытанскіх установаў адукацыі маюць падобнае абмежаванне. Плюс беларускія дзеці і настаўнікі ўсё ж такі захавалі права мець мабільнікі. Толькі захоўвацца яны будуць у дзяжурнага. Маўляў, у выпадку надзвычайнай сітуацыі дзіця можа папрасіць скарыстацца тэлефонам. Ды нават калі гэта нейкая сітуацыя, не звязаная са злоўжываннем настаўніц і настаўнікаў, у дзяцей мусіць быць магчыма звязацца з роднымі тут і зараз, а не прасіць, каб хтосьці дазволіў гэта зрабіць. Што можна было прабіць замест забароны смартфонаў? Чытайце на нашым сайце ў артыкуле «І ніякіх тэлефонаў, тут школа строгага рэжыму». Што ў новым сезоне рыхтуюць вядучыя беларускія тэатры. Раман Шавель падрыхтаваў агляд іх рэпертуару, з якога вынікае, што на беларускай сцэне паставяць шэраг твораў расійскіх аўтараў. Адпаведна, у беларускіх тэатрах пашырыцца і расійская мова. Рэспубліканскі тэатр беларускай драматургіі рыхтуе пастаноўку паводле пацанскіх апавяданняў расійскага пісьменніка Захара Прылепіна.
Апошні апраўдвае агрэсію Расіі ва ўкраіне і беспасярэдне ўдзельнічае ў баявых дзеяннях. Гэткі выбар пастаноўкі дырэктарка РТБД Святлана Навуменка апраўдвае наступным чынам. Гэта цікава, гэта літаратура сучасная. Больш за тое, я думаю, што расійскі глядач, да якога мы плануем выязджаць на гастролі, таксама зацікавіцца сваім аўтарам, увасобленым нашым беларускім тэатрам. У межах спецпраекту РТБД у панядзелкі будзе прадстаўленая расійская класіка па-расейску. Гэта тлумачыцца юбілеямі аўтараў у 2026 годзе. Расійскіх аўтараў Александра Вампілава, Германа Грэкава і Владзіміра Гуркіна прэзентуе і беларускі моладзевы тэатр. Радуе, што п'есы беларускіх аўтараў яшчэ застаюцца ў рэпертуары беларускіх тэатраў. Гэта і Паўлінка ў Нацыянальным акадэмічным тэатры Янкі Купалы, і Адамавы жарты ў Рэспубліканскім тэатры беларускай драматургіі і іншыя творы. А што ў новым сезоне рыхтуе для вас Белсат? Даведаемся ў нашай студыі, куды завітае аўтар праграмы без рэцэпту з доктарам Белавешкіным. Запрашаю. Вітаю ще раз, шановне господарство. Гэта жывы эфір студыі Белсат. Віталь Бабін і Алесь Залевскі. Працуем для вас бліжэйшыя паўгадзіны. І так, як анансаваў Віталь, сапраўды, неўзабаве будзем абмяркоўваць навінкі сезона Белсата ўжо ад восені, который стартуе. І Андрэй Белавешкі, лекар, будзе ў нашых гасцях. Таксама Сергей Пеляса казаў, што намеснік дырэктаркі падыдзе. Так, обовязково. Так что можете рихтовать я питание. думаю, что мы сможем и с Сергеем, и со спадаром Андреем узгадать и нагадать вам так само, что от 1 вересня починается новый сезон на Белсате и будут новые программы с новыми ведоцами. У тым ліку Степан Пуціла вяртаецца ў наш эфір, калі хтосьці памятае, яшчэ да 2020 года у студыі Белсат была праграма па пятніцах «Суб'ектыў». Пачынаў кар'еру нехта у нас. Так, таксама Степан працаваў як журналіст у нас, аўтар праграмы, ну і цяпер вось аўтар нехта зноўку вяртаецца. Але не толькі гэтая праграма будзе ў восеньскім эфіры Белсату. І, адпаведна, пакуль гасцей нашых няма, это будзе, спадзяюся, праз хвілін 10, спадарства можа у каментарах нашай чаце трансляцыі задаваць пытанні, прэтэнзіі, так, будзе начальства Сергея Пеляса, пытанні да нашага лекара Андрэя Белавешкіна, ну і апытанне вісіць ананімнае ў самім чаце, калі ласка, прагаласуйце, нам вельмі важна разумець, якія вашыя чаканні ад наступнага сезона, так, на тэлебачанні гэта па сезонам, ад восені ўсё разлічваецца, і я бачу ўжо вынікі вашых галасоў, вельмі цешуся, што мы думаем падобна. Спадарства, як абяцалі, першая тэма ў студыі Белсат сёлета ў ліпені кіраўнік КДБ Іван Церцель праводзіў сустрэчы з прадстаўнікамі выведкі Злучаных Штатаў Амерыкі і Вялікай Брытаніі. Пра гэта паведамляе французскае выданне Intelligence Online. Паводле артыкулу, Церцель адыгрывае ключавую ролю ў кулуарных перамовах паміж Масквою, Кіевам і заходнімі краінамі. Ён рэгулярна кантактуе з калегамі з МІ-6 і амерыканскіх спецслужбаў. Аўтары параўноўваюць яго з нябожчыкам Уладзімірам Макеем, былым міністрам замежных справаў Беларусі. Французскія журналісты таксама нагадваюць, што напярэдадні ўварвання Расіі ва ўкраіну ў 2022 годзе Менск скіроўваў таемныя дэлегацыі на захад, а французская выведка тады праводзіла аперацыю пад кодавую назваю «Алісія», каб стрымаць Лукашэнку ад беспасярэдняга ўдзелу беларускіх войскаў у вайне ва ўкраіне. Палітычны аналітык Вадзім Мажэйка ўжо з намі на відэасувязі. Добрый вечар, Вадзім, дзякуй вялікі, што далучыўся да нашага эфіру. Прывітанне, Віталя, Алесь, прывітанне. Прывітанне, Вадзім. Уласна, пытанне наше палягае на тым, чаму менавіта Іван Церцель прадстаўляе вось інтарэсы рэжыму на гэтых перамовах, сустракаецца з амерыканцамі і брытанцамі. Наколькі Александр Лукашенко давярае гэтаму чалавеку, каб весці вось такія сустрэчы? Наколькі асабіста Лукашенко давярае Церцелю, мы можам меркаваць толькі па тым факце, што ён прызначаны между Лукашенком кіраўніком КДБ, што трохі давярае. Але сам факт такіх контактаў мяне не здзіўляе і не бянтэжыць.
традыцыя таго, што кіраўнікі спецслужбаў адзін з адным камунікуюць досыць доўга, і мне здаецца абсолютно нармальная. Лепш прысутнасць такіх кантактаў, чым іх адсутнасць, чым калі ўвогуле няма каналаў камунікацыі. І, безумоўна, гэта не значыць і не некае там палітычнае прызнанне, ні тым больш не значыць нейкі асабісты давер, бо кіраўнікі спецслужбаў, мяркую, не тыя людзі ў любой краіне, якія ўвогуле схільныя камусьці асабліва давяраць, больш кіраўнікам іншых спецслужбаў. Таму кантакты добра, што ёсць каналы для размоваў, бо так гэта магчымасць, прынамсі ведаць, што менавіта Мінск хацеў бы паведаміць Захаду, безадносна таго верыць гэтаму ці не. Гэта таксама магчымасць прасткі данесці нешта да Мінска па таксама вельмі сур'ёзных каналах. Таму так мяне такая кантакты не дзівяць, і хутчэй сумна была б іх адсутнасць, бо фактычна чым больш такой адсутнасці, тым больш чыста тады кантактаў беларускага КДБ-скі. Расійскаму ФСБ, класіка, не надта добра, каб гэта быў адзіны такого кшталту канал камунікацыі. Але параўнанне з Макеем, Вадзім, адкуль у іх такія далёка ідучыя высновы? Ці это яны жадаемае заіснае выдаюць? Сказаў, гэта параўнанне можа быць увогуле параўнанне тых прозвішчаў перамоўшчыкаў Лукашэнкі, якіх асабліва ведаюць на Захадзе, а каго ім яшчэ узгадаць. Таму ў гэтым сэнсе Макей такое імя нарицательнае шмат у чым. Але, канешне, ясна, што калібры розныя. Макей дыпламат, і прычым дыпламат, які адзін не з маціцкіх беларускіх чыноўнікаў, які ўсё ж такі вучыўся ў Венскай дыпламатычнай акадэміі, то з неблагой кваліфікацыяй спадар быў. Церцель, мякка кажучы, зусім наадварот, і дыпламат, сілавік, службіст. Макей ўсё ж такі вольна размаўляў добра на замежных мовах. Дарэчы, не ведаю, як з Церцелем, але, конечно, такія тэхнічныя моманты. Але, тым не менш, так простых паралеляў як не праводзіў. Тым больш, што спадар Церцель, як і належыць кіраўніку спецслужбы, не асабліва публічны чалавек. І, конечно, рабіць тут нейкія пра яго асабістыя высновы, гэта была такая маніпуляцыя і тое, чым я б не хацеў займацца. Тым не менш, перамовы ідуць. Вядома, што пра гэта сам Александр Лукашенко у тым ліку казаў, і ён зноўку працягвае ўзгадваць вось гэтую тэлефонную размову з Дональдом Трампам. Да прыкладу, сёння апублікавалі фрагменты інтэрв'ю, якое Лукашенко даваў медыакарпарацыі Кітаю, дзе ён прызнаўся, што больш за паўгадзіны спрабаваў абмеркаваць з прэзідэнтам ЗША некаторыя праблемы, але той, напэўна, не быў настроены на такую размову, і пажадаў Лукашенку поспехаў, бо, маўляў, Беларусь знаходзіцца ў такім асаблівым месцы. Як можна разглядаць вось у тым кантэксце, як Лукашенко падае дэталі гэтай размовы з Дональдом Трампам? Ведаеш, Віталій, калі б нам з табой і Дональд Трамп патэлефанаваў, мы, пэўна, таксама доўга пра гэта ўзгадвалі і распавядалі. Таму не дзіва, што ўзгадвае і Лукашенко. Для яго гэта першы і адзіны ўвогуле тэлефонны званок ад прэзідэнта США за весь доўгі палітычны лёс Лукашэнкі. Таму так, пэўна, найвялікшае дыпламатычнае дасягненне ў гэтым сэнсе, на амерыканскім трэку. Таму так, будзе яшчэ доўга ўзгадваць, гэта факт. І, безумоўна, у Лукашэнкі відавочна значна больш цікавасць да такой размовы, чым у Трампа. І для Лукашэнкі гэта нейкі там факт яго палітычнай біяграфіі, а для Трампа гэта ўсё ж такі вельмі сітуатыўная рэч, зробленая перад сустрэчай з Пуціним. Для мяне асабіста гэта тэлефонная размова вельмі ўпісваецца у трэк рознага такога, сказаў, дыпламатычнага тролінга, які Трамп рабіў Пуціну. Першае, як яны сустрэліся на той зямлі, якая калісьці належала Расіі, а цяпер належыць ЗША. Па-другое, як сустрэў яго Трамп, конечно, так чэсна, на чырвоным дыванку, і нават з вайсковым летнім парадам. Тут гэты парад быў у тым, што над галавой Пуціна прылецеў амерыканскі самы скрытны бомбардзіроўшчык, які толькі што бомбардзіраваў іранскія ядерныя аб'екты. І калі Трамп загадае, то гэтак жа будзе і Маскву бомбардзіраваць. А па-трэцяе, Трамп прыгожа тэлефанаваў Лукашэнку. Лукашенко цяпер і далей будзе рассыпацца кампліментах Трампу. Трамп проста яскрава прадэманстраваў Пуціну, што, слухай, у цябе тут ёсць, канешне, адзіны найбліжэйшы саюзнік,
але я одним телефонным звонком могу этого союзника притягнуть на свой бок и будет лояльным мне, а не тебе. Тому, мне здаецца, тут для Трампа вельмі ёсць права вельмі ў трампаўскім стылі по-свойму прыгожая комбінацыя, але, канешне, тут для нас усіх это значыць больш, чым для Трампа. І тому, да, Лукашенко, може, хотів би тут погоді Трампу чимось переконуватись, а Трамп, звісно, і не надто зацікавлений у таких тут супер довгих з Лукашенком розмовах. Вяртаючыся да спадара Церціля, Вадзім, ну, мы памятаем, бо тут размаўляем, а яшчэ ні разу не прыгадалі ягоную кар'ерную лесвіцу, так, і шлях, ён выхадзец, наколькі я памятаю, так, з памежных войскаў, блізка знаёмы з Віктарам Лукашенка, пасля у КДК, так, 2020 годзе, і менавіта ён і ягоная структура КДК узялі на сябе адказнасць за арышт Віктара Бабарыка. Мы гэта таксама памятаем. І менавіта пасля таго выпадку ўжо Лукашенко імаверна пачаў давяраць спадару Церцелю і высунуў яго на пасаду кіраўніка КДБ. Ну і Трамп, так, это все забаўна, што ён пазваніў Лукашенку, але пазваніў, назваў яго прэзідэнтам, легітымізаваў фактычна такім чынам, што тут ужо з песні не выкінеш словаў. Ну і Церцель таксама праз гэтыя кантакты таксама, імаверна, легімітызаваўся і, магчыма, нават атрымаў нейкі імунітэт. Правильно, раз ён ужо из МИ-6. При этом ён знаходится под американскими санкциями и под европейскими санкциями 27 краінаў Европейского звязу. Вось, і у такім раскладе... Військового, да. Службістаў там, мяркую, нема асабліва адзін аднаго нейкіх тут асаблівых чаканняў, так все разумеюць, што, ну так, ворагі... Можна і ворагам сустрэцца за адным столом, паціснуць рукі і паразмаўляць, выдатна ведаючы, што так, людзі з'яўляюцца ворагамі адзін аднаго. Зрэшты, усе тут афіцеры. Тому так, ну, мяне это таксама не здзіўляе, і так, у Черчилля біографія надзейная сілавіка, ну, зрэшты, і не дзіва, іншы чалавек сёння не мог кіраваць КДБ, і таму так, канешне, як у Лукашэнкі ёсць пэўны ступень легітымнасці, у тым сэнсе, што так яго падкранаваў Трамп, назваў прэзідэнтам. Зрэшты, ясна, што і да гэтага там амерыканскія чыноўнікі называли яго пэўна, калі сустракаліся у твар не крывавым дыктатарам, а прэзідэнтам. Там такая трампаўская ветлівасць. Зрэшты, і Пуціна прэзідэнтам называе. Што ж тут? Як бы гэта асабіста нам, для нашых інтарэсаў беларускіх, можа, не было не надта прыемна. Тое самае і з Церцелем. Канешне, калі трэба па працоўных сустрэчах для спецслужбісцкіх справаў заходніх, калі трэба з ім сустрэцца, размаўляць, пэўна, ветліва паціснуць руку, звярнуцца містер, ну так, звернуцца. При гэтым я, дарэчы, не думаю, што гэта аўтаматычна дае нейкі імунітэт. Ясна, што з табой могуць сустракацца прямо зараз, калі трэба, і не будуць пры сустрэчы спрабаваць, я не ведаю, нейкім сілавым прыёмам табе ўзяць за душыць, што? Ну, так що ж не робяць сур'ёзныя людзі. Але ясна, што ні ў кога адносна, нікога ілюзій няма, не тыя людзі. Вадзім, хацелася б яшчэ вярнуцца да адной тэмы, да навінаў, якія прыходзяць з Турцыі. Сёння выданне Deutsche Welle паведаміла пра тое, што згодна з крыніцаў з турэцкай стамбульскай паліцыі, калі я не памыляюся, стала вядома, што Анатоль Котаў, палітык, які знік больш за тыдзень таму у Турцыі, выехаў на прыватным судне у бок Расіі у Сочы. Як думаеш, якая версія ўвогуле таго, што здарылася, што адбылося са спадаром Котавым, улічваючы, што ён плыў у бок Сочы на гэтым прыватным судне з людзьмі, якія яго суправаджалі? Ну, глядзіце, сапраўды сітуацыя яшчэ патрабуе высвятлення шмат такіх дэталяў. Ужо зробленая велізарная журналісцкая праца, хто пра гэта працуе, тут дзякуе Радыё Свабодзе і Deutsche Welle, і Шыніве, і, канешне, Белсату. І дэталі яшчэ будуць высвятляцца, але з таго, што зараз адбываецца, я, прынамсі, маю сваё ўяўленне і тры тэзы. Па-першае, я мяркую, што Турцыя тут ні пры чым, няма ніякай там удзела спецслужбаў у гэтай гісторыі, бо занадта шмат турэцкая паліцыя каментуе гэтую справу. Там былі каментары ад цэнтральнай установы ў Стамбуле, турэцкай агенцыі, зараз вось трабзонскіх паліцэйскіх Deutsche Welle. Працей, калі б быў нейкі з боку Турцыі сакрэт, можна было б цалкам законна нічога туркам не каментаваць. По-другое, я не думаю, што Котаў добраахвотна хацеў вярнуцца ў Беларусі, ў Расію
справа России, бо інакш можна было б просто со Стамбула вылететь у Менск ці ў Москву, гэта не праблема, такія рэйсы ёсць. І па-трэцяе, мне здаецца найбольш верагодна, што Котаў, на жаль, даверыўся нейкім досыць мутным людзям. Як вынікае вось добрага матэрыяла НН падрабязнага на Санівы, там ясна выкладзена, што досыць шмат мутных людзей было ў атачэнні Котава, шмат з кім ён камунікаваў, там ад беларускіх сумнеўных людзей на кшталт Калы Карыч і сканчаючы літні Неўзіным, таксама скандальна вядомым расійскім ці былым расійскім алігархам. І так вось, даверыўшыся мутным людзям, выглядае, што ён сапраўды вылецеў з Стамбула ў Трабзон, а ў Трабзоне сеў на прыватную яхту. Зрэшты, не абавязкова, што яму казалі, што ён пойдзе ў Сочы, бо з Трабзона, з Турцыі можна прыплыць за межы Турцыі і ў Сочы, ў Расію, і ў Грузію, і ў Румынію, Констанцу. Ёсць варыянты, куды плыць. Зрэшты, можна проста выйсці ў адкрытае море для нейкіх вельмі сур'ёзных, прыватных, сакрэтных перамоваў ці сакрэтных сустрэчаў, на якія можна было б Котава прывабіць. Ну, а далей, на жаль, калі ты так даверліва сел на такую яхту, ты можаш апынуцца і ў Сочы, ты просто за бортом, потым скажуць, ну, ведаеце, выпаў чалавек, спрабавалі ўратаваць, не атрымалася, патануў. І нішто ўжо ніколі не дакажаш. Таму заклікаю ўсіх з аднаго боку быць абярэжлівымі і двойчы думаць, калі вось так вось ад нейкімі сумнеўнымі людзьмі, з імі кудысьці ляціш, ці тым больш на судне плывеш у море, а па-другое, не адразу не дэманізаваць тут тую ж Турцыю. Маё асабістае прыватнае меркаванне, што ўсё яшчэ палёты праз Стамбул не з'яўляюцца настолькі небяспечнымі, як некаторыя людзі мяркуюць. Так, безумоўна, заставацца там у паветранай прасторы ЕС это бяспечней, пытанняў няма, але тым не менш я тут не бачу пакуль ніякага абсалютна турэцкага следа, а толькі мяркую, што ўсім нам трэба быць абачлівымі, думаючы, з кім мы сустракаемся і каму давяраем, бо, на жаль, часы складаныя. Зрэшты, пра што учора напярэдадні ў эфіры студыі Белсат таксама казаў адвакат Алесь Михалевич. Вадзім, вялікі дзякуй за гэтую размову і за гэты аналіз сітуацыі. Вадзім Мажэйка, палітычны аналітык, быў з намі на відэасувязі. Новыя вядоўцы і абноўленыя праекты. У першы дзень восені адзіны беларускамоўны тэлеканал Белсат пачынае новы телесезон. У ім яшчэ больш жывых і актуальных праектаў. У эфіры будуць 16 праграмаў, прычым 4 з іх абсалютна новыя. Праз некалькі гадоў Сцяпан Пуціла зноў выходзіць у наш тэлеэфір з аўтарскую праграмаю «Прабел». Гэта будзе іншы погляд на навіны, без сухіх фармулёвак, затое з гумарам, вострымі жартамі, паралелямі і фактамі. Праўда пра здароўе без фэйкаў, што хаваецца за гучнымі абяцаннямі рэкламы схуднець за 3 месяцы ці памаладзець за тыдзень. Адказы дасць новая праграма без рэцэпту з доктарам Белавешкіным. Што думаюць беларусы, украінцы, палякі, літоўцы і расейцы пра сучасныя выклікі? Што нас раздзяляе, а што можа яднаць? Новая праграма «Тут і там» з Алесем Залеўскім і з Мітром Міцкевічам. У ранішнім шоу «Раніца з Белсатам» гледачоў чакае новая пара вядоўцаў – Святлана Зеленковская і Олег Ціткоў, якія далучацца да ўжо знаёмых вам асобаў. А праграма «Вусы з Карэны» зменіць не толькі назву, але і фармат. Цяпер яна будзе называцца «Вусы Сармата». Якія яшчэ навінкі падрыхтаваў наш канал, усё пабачыце ў новым сезоне. Заставайцеся з Белсатам. Ужо зараз у нашай студыі з'явіўся Сергей Пеляса, намеснік кіраўніцы рэдакцыі беларускамоўных інфармацыйных праграмаў Белсату. Добры вечар, Сергей. Добры. А таксама на відэасувязі кандыдат медычных навук і вядоўца новай праграмы без рэцэпту з доктарам Белавешкіным. Андрэй Белавешкін. Спадар Андрэй, вітаем вас. Дзякуй, што далучыліся да нашага эфіру. Так, спадар Андрэю, адразу, напэўна, пытанне да вас. Які фармат вашай праграмы? Ці не будзе гэта нагадваць нейкае медычнае шоу, якое мы часамі маглі б бачыць на тым жа расійскім тэлебачанні, ці гэта зусім нешта іншае і новае? Нам патрэбна нешта новае, каб узварушыцца, каб выцягнуць людзей у тым з таго балота, у якім яны захраслі. Таму я планую зрабіць гэта такім крышку ў стылі доктара Хаузу фарматам, больш бадзёрым, крышачку правакацыйным,
і, безумоўна, прапаноўваючым тыя рашэнні, якія ёсць у кожнага ў сваіх руках. Каб кожны беларус мог узяцца за сваё здароўе і вельмі ясна зразумеў, каб чаму. Каб не проста былі нейкія магчымасці, каб захацелась жыць хорошо, доўга, шчасліва і моцна. То, Андрей, спадару, я до вас еще так само буду мець пытання пасля Сергея. Так, все мы проверим ваши компетенции, ці вы готовыя ўжо да тэлебачення. А спачатку так, у Сергея запытаюся, Сергей, вось наколькі цікава добра ты ведаеш аўдыторыю Белсата, бо мы запыталіся перад пачаткам нашага эфіра, чаго хочацца больш на Белсаце ад восені. Гэта пытанне ў нашым чаце трансляцыі. Калі ласка, прагаласуйце, яно ананімна, таму бяспечнае. Зрабіце гэта. Ну, але маем прамежкавыя неблагія вынікі. Я прагаласаваў за забаўляльны контент. Так, вось, у нас 4 варианты. Забаўляльны контент, аналітыкі і глыбокіх дыскусій. Это другі варыянт. Трэці варыянт, навінаў з Беларусі. Чацвёрты варыянт, падзей у свеце. На твою думку, чаго хочуць найбольш у беларускай аўдыторыі? Які варыянт? Я думаю, что беларуская аудитория, она розная. Она хочет всего потроху, крыху. Так, это такая телевизия, Белсат, это штосьці, что прапановывае не только глубокие дискуссии, не только забавляльные программы, не только новиновые. Это агульнатэматычны телеканал. У нас есть все. И мы анализовали чаканні, патрабаванні нашай аўдыторыі, зразумелі, што ёсць патрэба крыху дадаць глыбокіх дыскусій, крыху зірнуць шырэй на тое, што адбываецца вакол Беларусі в нашым рэгіёне, у Польшчы, ва ўкраіне, зразумець нашых суседзяў, паглядзець на сябе вачыма суседзяў. Таму з'явіцца праграма, у якой польскія эксперты будуць размаўляць між іншага пра Беларусь. Что трэба... Ну, але ты маеш рацыю, ведаеш, все-таки аналітыка і глубокіх дыскусій это 46%. Ну, Белсат гэта пра палітыку. Белсат гэта пра палітыку, але не толькі. У нас есть і забаўляльныя праграмы, і серыялы, і фільмы, і так далее. Але все-таки Белсат гэта пра палітыку, так? І в сітуацыі, калі у нас нема шмат гарячых навінаў з Беларусі, бо Беларусі палітыка гэта в асноўным Лукашенко. Ёсць яшчэ палітыка беларускіх дэмакратычных сіл. Яны в эміграцыі. Я думаю, што беларусы вельмі стаміліся ад Александра Лукашэнкі і ў тым ліку, напэўна, у нашым эфіры. Мы все стаміліся ў нашым эфіры і ад загаловкаў Лукашенка, але пакуль Лукашенко вызначае палітыку, будуць загаловкі з ягоным прозвішчам, так? Аднак нам трэба глядзець не толькі як бы в себе, в Беларусь, бо у меня ўражанне складаецца, што беларусы все-таки даволі ізаляваныя. Беларусаў мала цікавіць не тое, што свет, а нават сітуацыя ў суседзяў. І мы паспрабуем вось у гэтым восеньскім сезоне запрапанаваць праграму, якую між іншага ты будзеш весці праграму тут і там, якая зірне за плот, зірне да суседзяў. А што там у украінцаў адбываецца? Якія праблемы іх хвалююць? Як іхныя праблемы звязаны з намі? Як тое, што адбываецца в Польшы, можа паўплываць на беларусаў? Праграма «Карані праблемаў» з Евгеном Волошиным, она ў нейкім сэнсе будзе перасекацца з гэтай праграмай? Ці... «Карані праблемаў» — гэта крыху пра іншае. «Карані праблемаў» — гэта праграма, дзе ёсць даволі сур'ёзны такі гістарычны бэкграунд. Гэта пра палітыку, але і пра гісторыю. Як самой назвы вынікае, «Карані праблемаў», так? Евген Волошин шукае, дзе ж карані нашых праблем сённяшніх. Ціны гісторыі, ціны у сучаснасці. У меня пытанне да спадара Андрэю. Вось мы сёння задаемся пытаннем, чаго не хапае нашым гледачам на тэлеканале Белсат. А на ваш погляд, вось якія пытанні здароўя беларусаў хвалююць больш за ўсё? З якімі балячкамі? Давайте пачнем, раз пашла гутарка пра карані праблем, давайте пачнем з адной маёй улюбёных тэм. Гэта дафаміны, воля да жыцця. Вельмі часта энергія, многія беларусы марнуюць яе на такія самадэструктыўныя шляхі, як справіцца са стрэсам, з праблемамі. Гэта і злоўжыванне алкаголем, гэта і абыякавасць, гэта і выгаранне. Таму ўсё здароўе і псіхічна, і фізічна пачынаецца з пошукаў волі да жыцця, з яе абуджэння, з цікавасці, з жадання нешта змяніць, зрабіць. Вось гэта корань, першапачатак, на якім вырастае ўсё іншае. Сергей, у меня еще до тебе пытанне, думаю, аўдыторыі таксама цікава. Як ты сам ацэньваеш, бо перамены адбыліся на Белсаце цягам мінулага года, так, і гучна было таксама ў медыях пра Белсат. Што цяпер будзе з Белсатам, якім ён будзе каналам? Як ты ацэньваеш вось гэты год, так, перад якраз стартам новага сезона? Што змянілася на Белсаце, у які бок Белсат ідзе? Так, што змянілася? Ну, па-першае,
Белсат яшчэ на год далей ад Беларусі. Гэта ўжо чарговы год, калі ў нас няма на Беларусі корэспандэнтаў. І тое відэо, тыя фотаздымкі, якія ў нас ёсць, гэта фотаздымкі, якія публікуюць у сеціве. Мы не маем магчымасці в Беларусі здымаць, так? Гэта ў тым ліку вызначае тое, што мы робім. Нам трэба інакш асэнсоўваць падзеі ў Беларусі, нам трэба шукаць кантакт з нашай аўдыторыяй, але нам трэба шырэй глядзець на наш рэгіён, таму што гэта чарговы год вайны, якая вызначыць так ці інакш, не гледзячы на то, як яна закончыцца, яна все роўно моцна паўплывае на лёс будучай Беларусі. Так? Я спадзяюся, што она наблізіць вызваленне ці перамену ў Беларусі. Гэта вызначае. Аднак гэта быў таксама першы такі год, калі мы маглі, скажем так, стратэгічна вызначыць, куды мы ідзем, так? Крыху переасэнсаваць нашыя мэты. Мне здаецца, вось гэта дыскусія пра то, што адбываецца вакол нас, спроба дамовіцца з суседзямі і глыбей зразумець саміх сябе, беларусаў, гэта і ёсць тое, в якім кірунку ідзе Белсат. Таму вось гэтых праграм будзе больш, так? Знайсці сваё месца, так, зразумець сваё месца ў будучым фактычна свеце, атрымліваецца, которое мяняецца. Спадару Андрэй, яшчэ да вас пытанне, чым заахвоціце нас глядзець першы ваш выпуск, з чаго пачынаеце? Бо это ж мусіць быць штосьці самае-самае важнае. Ну, безумоўна, са стрэсу, з цяжкага, непрадказальнага, некантралюемага стрэса, які вельмі негатыўна ўплывае на стан здароўя, прыводзячы да такой бездапаможнасці пачуцця. І я распавяду, як зрабіць стрэса не ворага, а зрабіць партнёра. Бо стрэс, найперш, гэта проста энергія, якую наша цела выпрацоўвае, каб мы справіліся з выклікам. І толькі ад чалавека залежыць, як ён гэту энергію, куды ён накіруе. Ці ён накіруе, каб нешта рабіць канструктыўнае і паляпшаць сваё здароўе як сілу, ці ўся гэта энергія стрэсу будзе накіравана ўнутр на самаразбурэнне. Вось ад гэтага і ўсё залежыць. Сергей, яшчэ пра адну праграму хацеў бы задаць пытанне пра Белсцяпана Пуцілы. Пуціла вяртаецца на Белсат ужо з іншым праектам. А чаму не нехта? Ці ты рады ввогуле, што Сцёпа зноўку будзе з намі ў нашай камандзе? І чаму не нехта, а Сцёпа? Рабочая назва праграмы прадугледжвае «Нехта на Белсаце». Так, прабіл «Нехта на Белсаце». Праграма выйдзе яшчэ толькі праз месяц, так як і праграма без рэцэпту доктара Белавешкіна. І вось што цікава, звярніце ўвагу, доктар Белавешкін пра што гаворыць? Пра тое ж самае, в прынцыпе, што я сказаў. Доктар Белавешкін прапановвае зірнуць глыбей в беларусаў, глыбей в наше здароўе, наши, як Лукашенко сказаў, аж в мазгі залезці, так, дапамагчы выжыць. Сітуацыя цяжкая, так, давайте дапаможам беларусам выжыць. Степан Пуціла мала хто памятае, але ён пачынаў сваю кар'еру журналістку на Белсаце, ён выгадаваўся на Белсаце, і ён як бы вернецца на Белсат, ну, адной ногой, скажем так, ён будзе весці сваю праграму. Я думаю, гэта будзе цікава, таму што мы ведаем, што Степан Нехта робіць адзін з найлепшых медыяпраектаў, ён ведае, як звяртацца самых буйных на рускай мове. Таму вось то, што доктар Белавешкін прапановвае, гэта глыбей зірнуць в беларусаў, внутр, так, як і псіхіку, так і як бы фізычна, так бы мовіць. А мы в сваёй аналітыцы, в дыскусіях зірнем глыбей в нашыя праблемы і паспрабуем зразумець, што адбываецца вакол нас, як это ўплывае, як мы можам в гэтым паўдзельнічаць. Каб рухацца разам. Вялікі дзякуй за гэту размову. Сергей Пеляса, Андрэй Белавешкін у нашай студыі спадарства. Глядзіце Белсат у новым сезоне. У невялікай французскай вёсцы Сент-Круа-Оміна з'явілася ўласная Эйфелева вежа пасля 8 гадоў карпатлівай працы. Мясцовы майстар металу Жан-Клод Фасля завяршыў стварэнне копіі знакамітага парыжскага сімвалу ў маштабе 1:10. Фінальны збор ператварыўся ў свята для ўсёй вёскі. Жыхары назіралі, як гіганцкі кран усталёўвае апошнія сегменты на 31-метровую вежу. Далей прапаную паглядзець без каментара.
У студии Белсат ставим кропку. Больше информации в нашем телеграм-канале. Читайте и подписывайтесь, коли гэта для вас бяспечна. А теперь пропонуем спадарству агляд публикацию из наших социальных сеток. Белсат онлайн праз імгненне вашей увазе. У Киеве жыхарка аднаго з шматпавярховікаў показала момант жахлівага інцыдэнту. Дзякуючы камеры назірання бачна, як расійскі беспілотнік «Шахед» улятае проста ў ейную кватэру. Гэтая гісторыя напамін пра небяспеку, якая падчас абстрэлу падсцерагае кожнага. Памятаем, што ў Беларусі яны таксама далятаюць. Нават, калі здаецца, што ванны пакой ці калідор могуць быць часовай схованкою, найбольш бяспечна карыстацца адмысловымі сховішчамі. Відэа ўжо зараз, а таксама глядзіце яго ў нашым інстаграме. Привіт, в мій дом сьогодні влетів шахет. І знаєте, в нас є камера, ми це зафіксували. Я хочу показати вам це відео. І може для когось це стане приводом ходити в ванну, в коридор хоча б, а краще в укриття. Не дивлячись на ось це все. Шампанське, блядь, уціліло! У Польшчы... Шампанское няхай чакае так. яго часу. Тым часам у Польшчы падчас трэнавальных палётаў перад авіяшоу у ваколіцах Радаму непадалёк Варшавы разбіўся самалёт, пілот не паспеў капітулявацца і загінуў. Польскія ўлады абвясцілі, што ў сувязі з катастрофай авіяшоу, запланаванае на найбліжэйшыя выходныя, адмяняецца. Відэа катастрофы ўжо зараз, а таксама ў тэлеграм-канале Белсату. Беларус Александр Гойшык, які здзейсніў кругасветнае падарожжа, дзеліцца неймаверным досведам з Венесуэлы, краіны, дзе грошы літаральна валяюцца пад нагамі, але мільёны людзей уцякаюць за мяжу ў пошуках лепшай будучыні. Што значыць жыць у краіне парадоксаў і чаму абрабаваць падарожніка можа нават паліцыя? Кавалак відэа ўжо зараз і ў нашым інстаграме, таксама на YouTube-канале Белсат Лайф. Венесуэла мае найбуйнейшыя ў свеце запасы нафты і адначасова ўваходзіць у спіс самых бедных краінаў Лацінскай Амерыкі. Гэта як у тым жарце. Дайце камуністам пустыню Сахара, і там пачнуцца перабоі з песком. Ну, ці дайце лукашыстам Беларусь, і бульба стане дэфіцытам. Мясцовым ябацькам, як іх тут называюць чавістам, урад выдзяляе бясплатныя прадуктовыя наборы, раздае газ і бензін. За гэта яны павінны уважліва сачыць за сваімі суседзямі і дакладаць куды трэба. З 2015 года краіну пакінула больш за 7 мільёнаў чалавек. Інфляцыя складае мільёны працэнтаў, а сярэдні заробак за апошні год менш за $100 у месяц. Цэннікі пішуць у доларах, але аплата на касе у баліварах па курсе, які мяняецца хутчэй, чым надвор'е. На выездзе з Венесуэлы афіцер забраў мяне $5. Проста таму, што можа. Гэта быў адзіны раз, калі мяне абрабавалі ў Лацінскай Амерыцы, прычым зрабіла гэта не банда, а паліцыя. У іспанскім горадзе Бунёль прайшоў знакаміты фестываль «Ля Таматына», які традыцыйна ладзіцца ў канцы жніўня. Сёлета ён сабраў каля 22 000 удзельнікаў, жыхароў і турыстаў з 96 краінаў свету. 1,5 гадзіны яны змагаліся ў сапраўднай памідорнай бітве, якая прайшла з выкананнем усіх захадаў бяспекі. Кажуць, што традыцыя пачалася шмат гадоў таму са звычайнай сваркі паміж мясцовымі жыхарамі. Глядзім відэа ўжо зараз, а таксама ў нашым фэйсбуку.
Ну і на гэтым у нас усё ў выданні. Дзякуем за ўвагу, каментары і ўпадабанні. Так, напрыканцы толькі падсумуем нашу пытанку, чаго хочацца больш на Белсаце ад восені. 48% прагаласавалі за аналітыку і глыбокіх дыскусій. Будзе, дамовіліся ў панядзелак, правяраем, колькі ў нас часу будзе менавіта на гэту прызначана. Абяцаю, што больш. Ну і навінаў з Беларусі, над гэтым таксама працуем. З вами працавалі Алесь Залеўскі і Віталь Бабін. Да сустрэчы. Пакуль. У новым сезоне.